Карась Куляшоў. Ліст з палону. Дарагі, не хаваю тугі, невясёлы мой лёс, невясёлы. Пакідаю я родныя сёлы. Па рэйках вязуць мяне колы ў Нямеччыну, нібы ў Турэччыну. Не адна я, з дзяўчатамі, усіх нас вязуць у няволю. Пакідаюць дзяўчаты бацькоўскія хаты і плачуць у волю. Я пішу і не плачу, я стала скупою на слёзы. Толькі кінуць хачу свае косы цягніку пад калёсы. Але марныя гэты намеры, не пускаюць за дзверы. Дарагі, ліст даўгі. Я пішу на звычайнай паперы. Не крывёю пішу, бо застыла і ў сэрцы, і ў жылах, а алоўка апошнім агрызкам. Чытай яго блізкім. Год, як выйшаў ты з дому, і год не пісаў ты нікому. І мне пошта твая палявая яшчэ невядома. А куды я пішу? Можа, свет я смяшу? Хай мой вораг смяецца. Я пішу куды-небудзь мой ліст, як у песні пяецца. Я пашлю яго ў неба, няхай ён вандруе з вятрамі. Можа, хмара табе яго выплесне разам з дажджамі. Дарагі, мы мінаем Дняпра берагі і дняпроўскія хвалі. Як нам шкода ракі, на якую вянкі заўчора кідалі. І плылі васількі, і танулі вянкі, і дзяўчаты сядзелі. А мой сіні вянок плыў удаль, паміж хваль, пакуль вочы глядзелі. Мне здалося, стаіш ты у новай кашулі, зялёнай кашулі, і кулі цябе не кранулі.